Звычайны дарожны знак. Шавуліч. У 1943 годзе у вялікай і заможнай вёсцы Шаулічы, размешчанай на ўскраіне замкавага лесу, было 77 хат, у якіх жыло 94 сям'і. Па абодва бакі брукаванай вясковай вуліцы раслі вішні, яблыні і слівы. Кожны год увесну тут і зараз неяк па-асабліваму пышна квітнеюць сады, тыя сады і ўсё. Сёння, акрамя чатырохграннага абеліска, двух брацкіх магіл, двух помнікаў і пяці стэлаў узвышаюцца пакрытыя дзёрнам узгоркі, на якіх устаноўлены драўляныя зрубы знакі з памятнымі таблічкамі. Гэта спаленыя фашыстамі вясковыя хаты. Яшчэ два журботныя крыжы ды бронзавы звон, як сэрца мемарыяла, сумным звонам нагадвае аб сотнях загубленых жыццяў. Мабыць, толькі выбрукаваная каменем вуліца дагэтуль захавала свой вонкавы выгляд і ўспаміны аб тым, як 80 гадоў назад па ёй апошні раз ішлі жыхары, якія яе калісьці і масцілі. Летам 43-го у гэтай вёскі забралі будучыню, забралі жыццё. Падставай да расправы з яе мірнымі жыхарамі стала забойства галоўнага лекара ваўкавыскага павета доктара Мазура. Пакуль купальская ноч 1943 года плаўна растваралася ў досвітку, на вёску насоўвалася няшчасце. У яе бок ужо ішоў атрад карнікаў нямецкага гарнізона, размешчанага ў Ваўкавыску. Ніхто з жыхароў нават не падазраваў, у якім пякельным катле апынецца. Людзей расстралялі, вёску і бліжэйшыя хутары падпалілі. Зарыва стаяла над лёсам больш за суткі, і ад вёскі засталося папялішча. Так назаўжды знікла з зямлі жывапісная вёска і ўсе яе жыхары. У той дзень у Шаулічах загінула 366 чалавек, у тым ліку 120 дзяцей. Малодшаму было усяго 2 дні. З попелу вёска не адразілася. Ніхто не змог тут жыць, вярнуўшыся з вайны. Смерць адусюль глядзела ў вочы. Старадаўняя, выбрукаваная камянямі дарога. Маладыя бярозкі і клёны, высаджаныя паабапал галоўнай вуліцы, перамяжоўваюцца з векавымі ліпамі і дубамі, садамі, якія сталі нямымі сведкамі тых страшных падзей. Яны выжылі. І кожны год пупышкі на іх галінах ператвараюцца ў лісце, кветкі ў плады. Жыццё працягваецца, і памяць жыве. Запомню имя лихо, огонь сжимает в круг зашедшихся от крика напуганных старух. И вопли не стихая, и детский плач, и гам, Вонзаются штыками под сердце старикам. И вдруг под лай собачий, блеяние овец, сердце прошил горячий и гибельный свинец. Сгорели ярче воска сараи стар и млад, над пепелищем вёски так долго тлел закат. Теперь вокруг Шаулич, крапива и бурьян, трава сквозь камни улиц, как память старых ран. Да с верой и любовью фундаменты с плеча кропит нетленную кровью бездомный молочай. Гляджу на дарогу, што вядзе да трасы. У кожнага з нас свая дарога, свой шлях. Некаторыя лічаць, што не трэба азірацца назад у мінулае. Маўляў, няма чаго варушыць старое, што было, тое прайшло. Але калі не мы, дык хто яшчэ зможа захаваць для будучых пакаленняў памяць аб трагедыі вогненных вёсак? Когда последние герои дорогой вечности уйдут, мы книгу памяти откроем, и снова судьбы оживут. На каждой прожитой странице неповторенная весна. На нас глядят героев лица и рвутся в душу имена. Помните, пока живете, люди, помните, за ваше счастье, вашу молодость, их жизнь, их молодость цена. Помните, герои живы, люди, помните, герои живы, люди, помните, пока звучат их имена. Глаза, глаза пронзают годы, непокоренные глаза. В них честь и мужество народа, и материнская слеза. Звучит набатом голос сердца: храните родину и мир, и говорите чаще детям, кто их на жизнь благословит.